Рады вітаць усіх, хто подключыўся да чарговай лекцыі з цыклу, які прапанаваны тут для азнаямлення ў беларускім калегіуме. І я нагадваю, што мэта ад цыклу звярнуцца да культурных ландшафтаў чатырох буйных еўрапейскіх сталіц і суаднесці яго з беларускай спадчынай, паглядзець, якія ёсць слады прысутнасці, прасачыць тое, што нас гістарычна звязвае. І з іншага боку, мой расповед будзе мець такое практычнае значэнне ў якасці такога своеасаблівага гіду па гэтых гарадах, то есть яго можна будзе і выкарыстоўваць, каб і самім пры магчымасці прайсціся па вулачках, зазірнуць у музеі і знайсці нейкія рэальныя артэфакты, якія звязваюць гэтыя гарады з нашай Беларусі. Зноў жа нагадваю, што слова беларуская спадчына я тут выкарыстоўваю ў досыць шырокім значэнні, як тое, што звязана з нашай зямлёю, незважаючы на рэлігійныя, этнічныя, моўныя падзелы, якія тут ёсць. Але мы разумеем, што Беларусь это заўжды была такой краінай памежжа з прысутнасцю розных культур. І сённяшнюю лекцыю я хочу прысвяціць Стокгольму і больш шырокім кантэксце Швецыі. Якраз на мінулым тыдні я быў на канферэнцыі ў Упсальскім універсітэце, і таму прэзентацыі нават пару свежых здымачкаў, якія былі зроблены мною падчас гэтай вандроўкі. І давайте тады ўжо паспрабую зараз падключыць прэзентацыю. Так. Так, я спадзяюся, што ўсім бачна, так, прэзентацыя? Так, усё бачна. Добра. Такім чынам, сённяшняя лекцыя будзе прысвечана Швецыі і яе сталіцы Стокгольму, такому паўночнаму накірунку, тому што звычайна пра Беларусь разважаюць у катэгорыях усходу і захаду, то есть краіны, якая знаходзіцца паміж Польшай і Расіяй, як такімі двумя асноўнымі цэнтрамі прыцягнення. Я ў дадзеным выпадку прапаную вам цалкам змяніць перспектыву і паглядзець на вертыкалі, так, то есть пра тое, што нас звязвае з поўначчу. І на дзіва тут вельмі шмат розных судачыненняў, паралеляў і вельмі цеснай повязі. І таму я думаю, што можа быць нездарма, што нават у сучасных умовах Швецыя так досыць актыўна займаецца такімі беларускімі дачыненнямі. Пачыналася і найперш я мушу згадаць пра чалавека, які шмат часу і высілкаў прысвяціў раскрыццю гэтай тэмы. Гэта беларускі гісторык Андрэй Кальтарчук, які ўжо досыць даўно жыве ў Швецыі, калі не памыляюсь, як мінімум гадоў 15, а то можа і 20. І яго пяру належыць некалькі такіх салідных праз, прысвечаных гэтай тэматыцы. У першую чаргу трэба вылучыць кнігу, якую вы бачыце справа, гэта «Шведы ў гісторыі і культуры беларусаў». Я зноў жа выкарыстоўваў яе у якасці такой некай заходнай кропкі і для падрыхтоўкі гэтай лекцыі, агулам для свайго знаёмлення са Швецыяй. То есть это, конечно, такі праца, якая павінна паслужыць вельмі добрымі уводзінамі. Але зноў жа я там падчас сваіх студый уже некаторыя
рэчы пашырыў, перагледзеў, дапоўніў тое, што рабіў Андрэй. Таму нельга сказаць, што я тут як бы цалкам паўтараю толькі тое, што напісана ў этой кнізе. То есть это такая, ну, вельмі добрая кропка апоры. І рэкамендую у першую чаргу звярнуць увагу на другое выданне, дапоўненае, якое, мне здаецца, яшчэ можна паспрабаваць недзе чакаць. Ну, ці прынамсі пазнаёміцца з ёй у бібліятэцы. І таксама Андрэю Кудлячуку належыць вось другая праса, якую ён трымае ў сваіх руках, у цені Польшчы і Расіі. Спачатку яна выйшла у нумары Архэ, потым была надрукаваная асобным выданнем, і гэта праса ўжо прысвечана такому вузкаму пытанню літоўска-шведскіх стасункаў падчас вайны сярэдзіны 17 стагоддзя, так званага патопу, і асабліва заключэнню Кіданскай уніі. Ну, яшчэ адмыслова таксама на гэтым пытанні спынюся падчас сённяшняй лекцыі. Зноў жа, у мінулую суботу я сустракаўся з Андрэем, бо мы там збіраліся разам на вечеру. То есть он жывы, здаровы, актыўны. Но адзінае, што, конечно, калі ён пачынаў ўсё-такі як гісторык-медыявіст ці гісторык, які займаецца раннім новым часам, то в апошнія часы ён пераключыўся на 20-е стагоддзе. Бо зноў жа разумеем, што гэты перыяд 20-го стагоддзя такі, можна сказаць, больш кан'юнктурны нават, паколькі ну, ён на яго большай палітычнай цікаўнасці, на яго выдатковыя сродкі і далей. Ну і таму апошнія ўжо артыкулы Андрэя прысвечаны такім цяжкім праблемам гісторыі 20-го стагоддзя. Вось, але гэтыя дзве працы, якія я б рэкамендаваў бы кожнаму для азнаямлення. Вось. І тады мы пераходзім ужо ўласна да разгляду найперш гістарычных стасункаў Швецыі і Беларусі. І, безумоўна, трэба пачынаць з эпохі вікінгаў, калі скандынавы пачалі арганізоўваць такія узброеныя выправы на сваіх караблях-дракарах за марскія тэрыторыі. І гэтыя выправы мелі падвойную мэту. Часам яны былі гандлёвымі, а часам вайсковымі і прадугледжвалі захоп гарадоў, крэпасцей. У некаторых выпадках это вяло і да стварэння дзяржаў на гэтых тэрыторыях. Ну і звычайна эпоха вікінгаў датуецца 9-11 стагоддзямі, і у гэтых выправах такімі прымалі ўдзел 3 скандынаўскія народы: нарвежцы, фінны і датчане, 4, і шведы. І трэба заўважыць, што калі, напрыклад, нарвежцы былі арыентаваны на экспансію на паўночны захад, то есть, напрыклад, спачатку на асваенне Ісландыі, датчане вельмі актыўна вялі экспансію на заходнім накірунку, напрыклад, доўгі час кантралявалі Англію, то шведы, яны якраз пашлі ў гэтым нашым накірунку на паўднёвы ўсход ад сябе, і фактычна аперыравалі на тэрыторыі, якая атрымала назву Русь. Ну і агулам лічыцца, што цалкам найбольш верагодна, што этымалогія слова Русь якраз паходзіць менавіта ад такіх дружын варагаў з поўначы.
І тут така цікава рэч, што фактычна вось гэтым вікінгам удалося стварыць велізарную гандлёвую імперыю, якая сягала ад поўначы. Ну вот можна лічыць, што яе такім сімвалічным паўночным завяршэннем быў горад Бірка. Ну, прынцыпе, на острове зараз непадалёк ад сучаснага Стокгольма. Вось, і фактычна гэта гандлёвая імперыя дасягала з одного боку Канстантинополя, дзе многія вікінгі в прынцыпе займаліся і гандлем, і служылі ў ахове візантыйскіх імператараў, і таксама арабскага халіфату. Паколькі на той час менавіта арабскі халіфат быў асноўным пастаўшчыком срэбра, такіх монет дірхемаў, якія на той момант былі вельмі папулярнымі ў Еўропе. І вікінгі наладзілі вось эту гандлёвую сетку, і лічыцца, што асноўным такім таварам, напрыклад, які яны пастаўлялі на рынкі арабскага халіфату, былі рабы. Вось. Але для таго, каб перавозіць гэтых рабоў, ім трэба было кантраляваць сродкі перамяшчэння, а безумоўна, што ў тыя часы гэта былі рэкі, водныя шляхі, ну, і для гэтага фактычна ствараліся такія факторыі, дзе асядалі выхадцы з поўначы і паступова змешваліся з мясцовым насельніцтвам. І фактычна вось з гэтых такіх гандлёвых гарадоў паступова сфармавалася вось тая дзяржава, якая стала называцца Руссю, так? І безумоўна, што ў вытоках яе стаялі менавіта нарманы, выхадцы з поўначы. Ну і калі ўжо больш дэталёва лакалізаваць, то менавіта са Швецыі. Гэта мае пацверджанне па розных крыніцах, па археалагічных. Зноў жа, гэта знаходкі дірхемаў, якія можна знайсці па ўсіх гандлёвых шляхах да самай поўначы. Ну і лічыцца, што самыя вялікія знаходкі дірхемаў агулам у ўсёй Еўропе знаходзяцца на шведскім востраве Готланд, куды это ўсё акумуліравалася. Вось на слайдзе справа у версіях вы якраз можете ўбачыць адзін з складаў падобнага кшталту. Па-другое, гэта знаходкі мячоў. Тут цікава, што вікінгі досыць часта выкарыстоўвалі франкскія мячы, і вось гэтыя мячы зноў жа роўненька знаходзяць па ўсіх шляхах іх перамяшчэння. Ну, і, напрыклад, у тым жа Полацку быў знойдзены падобны меч. У Волжскай Балгарыі, куды дабіраліся вікінгі, таксама былі знойдзены падобныя мячы. І менавіта з імі іх дасымляюць. Ну і розныя упрыгожанні, фібулы і тому падобныя, якія атысэмляюцца скандынаўскім стылем. Усе гэтыя знаходкі можна знайсці на гандлёвых шляхах, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Таксама полацкая дынастыя Рагвалодавічаў лічыцца, што мае паўночнае паходжанне, паколькі вось гэтыя вядомыя нам імёны першых валадароў, заснавальнікаў тутэйшага княства. Ну і в дадзеным выпадку я тут якраз вяшчаю вам з горада Новаполацка, паколькі працую ў Полацкім дзяржаўным універсітэце. І лічыцца, што, напрыклад, імя Рагвалода, яно паходзіць якраз з поўначы. Рінгвальд, таксама як і вядомае імя
яго дачкі Рагнеды таксама рэканструіруецца як скандынаўская Рынкхільд. Але як бы ёсць даследаванні Марыі Самонавай, такой нашай, напэўна, самай лепшай спецыялісткі па таким стасункам з поўначчу. Яна все-таки стойвае версію, што рыбалот прыйшоў до нас з Норвегіі, так? Хаця большая частка вікінгаў, нагадваю, паходзіла все-таки з тэрыторыі Швецыі. Гэта даказаць вельмі складана, паколькі крыніцы абмежаваныя. Зноў жа мы маем сітуацыю скандынаўскіх сагаў, то есть таких вусных гісторый, якія былі перадаваліся стагоддзямі з вусна ў вусны, а потым урэшце былі пісьмова зафіксаваныя. І вось у некаторых з гэтых сагаў таксама згадваецца нашыя землі, напрыклад, сага аб Імундзе, дзе згадваецца пра тое, як гэты конунг, як бы прадстаўнік арыстакратыі паўночнай, быў на службе у князя Брачыслава у Полацку і быў таксама задзейнічаны ў такую крывавую спрэчку паміж князямі, якая закончылася забойствам князёў Барыса і Глеба, вядомых першых святых Кіеўскай Русі. Але зноў жа скандынаўская сага дае цалкам іншую карціну гэтых падзей, чым тая, што была зафіксаваная ўжо ў мясцовых рускіх летапісах. І на сайце справы я яшчэ хацеў паказаць вам яшчэ адну мясціну, якая мае непасрэднае дачыненне вось да гэтай прадстаўленасці паўночнага вайсковага люду на нашых землях. Это пасёлак Маскавічы, які знаходзіцца ў Брасаўскім раёне, зноў жа на такой паўвыспе, як бы гарадзішча, як бы, і звычайна яго недзіка вызначаюць 11-13 стагоддзям. То есть фактычна гэта быў своеасаблівы такі бастыён на захадзе Полацкага княства. І вось, што цікава, пры археалагічных раскопках у Маскавічах было знойдзена досыць шмат знаходак вельмі цікавых з такімі а-ля рунічнымі надпісамі. То есть высарапаны на костках, там, на дрэве і далей. І важна, што ўжо гэтыя рунічныя надпісы, яны з аднаго боку фіксуюць паўночную культуру, але яны ўжо такія далёка адышлі ад скандынаўскіх канонаў. То есть это, хутчэй за ўсё, паказвае пра тое, што тут было выхадцы з поўначы, якія паступова змешваліся з мясцовым насельніцтвам. Але зноў жа, гэта вельмі цікавая такая тэрыторыя. І тая ж самая Марыя Самонава, пра якую згадваю, яна лічыць, што ў Маскавічах быў гарнізон вось менавіта гэтага конунга Імунда, які служыў польскаму князю Брачыславу. Калі будзеце ў Стакгольме, то, конечно, варта выправіцца на адмысловым караблі і патрапіць у Бірку, тое месца, якое было фактычна першай сталіцай Швецыі, дзе захаваліся многія пахаванні. І зноў жа ў гэтых пахаваннях у тым ліку знаходзяць і артефакты славянскага паходжання, якія дэманструюць шчыльнасць гандлёвых і вайсковых сувязяў паміж нашымі рэгіёнамі. Вось так, что-то мы не могу переключить далей. Так, что мне тут технично не переключается слайды презентации. Зараз, секунду. Ага, все пошло. Власне, знову ж про Полоцк. Я вже вам згадав про
паўночнае паходжанне Рагвалода і Рагнеды. Вось, але варта згадаць яшчэ пра адну культавую асобу, паколькі традыцыйна хрышчэнне нашых земляў яно ўпісваецца ў хрышчэнне Кіеўскай Русі Владимиром Святославічем, але ёсць такая альтэрнатыўная версія, якая зноў жа бярэ свае вытокі з інфармацыі скандынаўскіх сагаў пра тое, што першым хрысціў Полацк зноў жа монах выхадзец з поўначы скандынаўскага паходжання па імені Торвальд. І вось такая пастае альтэрнатыўная ідэя пра тое, што першае хрышчэнне оно прыйшло сюды не з Візантыі, а з усходу, то бок з захаду, так, але зноў жа пацверджанняў гэтаму мала. Ну, толькі згадваецца, што ён памёр у манастыры, які ён заснаваў пад Полацкам. Гісторыкі зараз лічаць, што хутчэй за ўсё ён хрысціў не мясцовае насельніцтва, а якраз вот гэту вайсковую эліту скандынаўскага паходжання, якая прысутнічала ў Полацку. Тым не менш, яго імя ўвайшло такую у культурную гісторыю. Вось справа ўнізе на здымку вы можете ўбачыць паб, які быў названы у яго гонар. Гэта ў Віцебску. Ну, але ведаем, што апошнія падзеі былі такімі вельмі датклівымі да ўсіх культурных ініцыятыў, якія ёсць у нашай краіне. На жаль, уласнік гэта паба вымушаны таксама быў пакінуць Беларусь, і сам паб зачынены, стаіць такі пустым у цэнтры Віцебска. Вот такі вот сімвал таго, што зараз адбываецца ў Беларусі. Ну і паступова выхадцы з поўначы асімілююцца. Калі мы ведаем, што першыя імёны, напрыклад, тых жа кіеўскіх князёў былі скандынаўскага паходжання, Ігор альбо Олег, Ольга, то ўсё скандынаўскія імёны, то далей уже яны появляюцца славянскія імёны, там всякие Святославы, Вячеславы і тому падобнае. Вось, і паступова гэтыя сувязі разрываюцца, Швецыя хрысціянізуецца, і яна ўжо ператвараецца такое аднастайнае каралеўства з вызначанымі межамі ўлады караля, і гэта таксама вядзе да спынення знешняй экспансіі. І вось сталіца перамяшчаецца ўжо з вострава Бірка да Упсалы. Ну, дзе, власна, недавно быў на канферэнцыі. Это зараз невялікі горад на паўночны ўсход ад Стокгольма, не так далёка. Вось, і там захаваўся такі гістарычны раён Гамла Упсала. Это недзе кіламетраў 7 ад сучаснага цэнтру горада. І, конечно, вот в першую чаргу прываблівае увагу вось гэтыя славутыя курганы, так, бачыце злева іх на здымку, дзе доўгімі часамі, некалькі стагоддзяў хаваліся, ну, хавалі каралёў Швецыі, спачатку па паганскіх абрадах, са спальваннем і вялікімі ахвярапрыношаннямі, і ўжо пазнейшыя каралі былі пахаванымі там па хрысціянскіх абрадах. Вось, лічыцца, што якраз хрысціянізацыя прайшла менавіта адсюль, хаця Упсала гэта быў важны культавы цэнтр, менавіта тут знаходзіўся залаты храм, які згадвалі ў сярэднявечных хроніках. Але Упсала таксама стала і пачаткам хрысціянізацыі Швецыі, паколькі тут нападнікамі датчанамі быў забіты кароль
Швецыі Эрык, які спрабаваў правесці першую хрысціянізацыю. Зноў жа па легендзе ён прайшоў 7 кіламетраў з задрубленай галавой у руках да месца, дзе пазней быў пахаваны і дзе быў пабудаваны першы хрысціянскі храм. Справа вы якраз бачыце рэлікварый святого Эрыка, які з таго часу стаў лічыцца не проста святым, але таксама і апекуном усёй Швецыі. Але зараз гэты рэлікварый перанесены на новае месца, дзе быў пабудаваны велізарны Упсальскі кафедральны сабор. І гэты сабор, уласна, на тым месцы, дзе быў забіты Эрык. Гэта вельмі такое важнае месца, лічыцца галоўным саборам Швецыі. Спачатку гэта быў каталіцкі кафедральны сабор, пазней у Швецыі адбылася рэфармацыя, і ён стаў лютэранскім саборам. Але пры гэтым шмат магілаў, рэлікварыяў і таму падобнага з каталіцкіх часоў прынцыпе не чапалі, таму што яны мелі такое агульнашведскае вымярэнне, і калі там у Нідерландах, напрыклад, это ўсё выкідвалі, знішчалі, то шведы куды больш ашчадна да гэтага паставіліся. І у дадзеным выпадку я хачу звярнуць увагу на адну капліцу, якая паказвае ўжо на чарговы этап нашых з вамі сувязяў, паколькі тут пахаваныя Юхан і Кацярына. Злева вы бачыце якраз такі надмагілле Юхана. Пачаткова ён паходзіў з дынастыі Вазаў, але ён меў старэйшага брата, і таму фактычна не прэтэндаваў на трон, быў герцагам Фінляндыі, і ён заключыў шлюбны саюз з ягелонамі і ўзяў сабе ў жонкі Кацярыну Ягелонку. Кацярына Ягелонка, яна паходзіла з гэта каралеўскага роду нашых каралёў. Маці яе была Бонасфорса, і таму яна атрымала адпаведную рэнесансную адукацыю. Зноў жа ёсць такая легенда пра тое, што менавіта Кацярына Ягелонка, якая прывязла у Швецыю і шмат сваіх італьянскіх выхавальнікаў, што яна увяла ў Швецыю карыстанне відэльцам. То бок это такая культурная інавацыя, паколькі менавіта ў гэты час недзе відэльцы пашыраецца па Еўропе, і у Швецыі звязваюць відэлец менавіта з імем Кацярыны Ягелонкі. Зноў жа, на саркафагу вы таксама бачыце здымак герба Рэчы Паспалітай, дзе суседнічаюць польскі Белы Арол і пагоня Вялікага княства Літоўскага. То есть зноў жа яна была сястрою Жыгімонта Аўгуста, апошняга караля Ягелонскай дынастыі. Але здарылася так, што шведскі кароль Эрык XIV, ён западозрыў свайго брата ў сепаратысцкіх памкненнях і арыштаваў яго у Фінляндыі, у Турку, дзе была яго рэзідэнцыя, і зачыў у крэпасці Грыбсхольм, якая на той момант належала каралеўскай дынастыі Швецыі.
Злева на здымку вы якраз можете ўбачыць вось гэты замак Грыбсхольм. Справа вы можете убачыць карціну ўжо польскага мастака 19 стагоддзя Юзефа Зімлера, якая якраз дэманструе перыяд турэмнага зняволення. Ну, агулам лічыцца, што падчас арышту Кацярыне прапанавалі пакінуць краіну, выехаць у Польшу, але яна як бы адмовілася і пайшла ў зняволенне за сваім мужам. І там ужо ў замку Грыбсхольме яна нарадзіла сына. Вось на карціне вы бачыце, як яна яго так пяшчотна трымае. Гэта маленькі Жыгімонт. Я думаю, што многім з вас ён знаёмы, конечно, пад імем Жыгімонт Ваза, будучы кароль Польшы і вялікі князь літоўскі. І зноў жа на карціне вы убачыце яшчэ одну такую цікавую рэч, якую падкрэслівае мастак, это набожнасць Кацярыны, тое, што вот яна трымае у руках ружанец, на стале раскрытая Біблія, побач упрыжыванне, то есть зноў жа яна і свайго сына выхоўвала ў такой вельмі строгай каталіцкай манеры, што потым як бы прывяло да адпаведных вынікаў. Так, то есть калі ён уже стаў каралём, то быў такім ультракатолікам. Гэта па выніку справакавала многія канфлікты. Вось. Але Эрык XIV праз некаторы час зусім ужо звар'яцеў, яго былі псіхічныя праблемы. Як бы паводле сведчанняў ён аднойчы уварваўся ў турэмную камеру, дзе знаходзіліся прадстаўнікі арыстакратычнага рода Снуры, якіх ён заподозрыў у таксама ў нейкіх такіх планах падарваць яго ўладу. Ён іх забіў, і гэта, конечно, так выглядала вельмі дзікім нават па тых часах. І па выніку адбылася дзяржаўная змова урэшце. То есть, можа быць, сваімі такімі падозраннямі Эрык XIV і справакаваў. Вось, дарэчы, я згадаў, што у свой час ўжо ў канцы 19 стагоддзя Август Стринберг напісаў, шведскі такі пісьменнік, драматург, напісаў п'есу пра гэтыя падзеі, пра Эрыка XIV, і яна была пастаўлена ў Купалскім тэатры. Я памятаю, што это была першая такая тэатральная пастаноўка, на якую я свядома патрапіў у сваім жыцці. Вось такія бываюць дзіўныя спадзенні. Ну, але Эрыка XIV у выніку арыштавалі, затачылі ў той ж самы замак Грыбсхольм, дзе раней знаходзіўся Юхан. Вось, там ён некалькі год правёў, пакуль урэшце не памёр. Ну, лічыцца, што ён быў атручаны. А каралём стаў, власна, Юхан, і, адпаведна, Кацярына стала каралевай Швецыі. Ну, злева вы бачыце партрэт аднаго з сапегаў, які падтрымліваў шведскага караля Карла XII, і гэты партрэт зараз знаходзіцца ў Грыбсхольме, таму што там такая карцінная галерэя розных каралёў, арыстакратаў і далей, то есть па такой даўняй шведскай гісторыі, дзе сабраныя, ну, і нам цікавыя партрэты, там, напрыклад, ты же сама Жыгімонта Вазы, ці вось, напрыклад, гэта сапегі. Ну, дарэчы, калі вы будзеце у Гружанах, то ў музеі убачыце, што это якраз там ёсць копія вось гэта грыбсхольмскага партрэта. Яшчэ одно важнае месца, звязанае з нашай супольнай гісторыяй.
Гэта так званая каралеўская збраёўня, якая знаходзіцца ўжо ў самым цэнтры Стакгольма, то есть это частка каралеўскага палаца у такім падвальчыку. Таксама заўважу важны момант, што яна цалкам бясплатная для наведвання, так, это вельмі зручна. Вот, і там таксама можна ўбачыць многія артефакты, якія паказваюць на лучнасць нашых гісторый. В першую чаргу, конечно, хацеў бы вылучыць вось гэты бліскучы даспех, які знаходзіцца злева на сайце і належыць нюрнбергскому майстру Консу-Лохнеру. Вось дзіўна так, але гэта імя Конса-Лохнера я не апошні раз буду згадваць падчас гэтага цыклу лекцый, таму што ён быў адным з самых бліскучых аружейнікаў той эпохі і ствараў даспехі для каралёў, герцагаў, і ў тым ліку ён стварыў адзін са знакамітых даспехаў, які належаў Мікалаю Радзівілу Чорнаму. І вось у венскай лекцыі я буду згадваць гэты даспех. Вось уласна злева гэта даспех, які быў выраблены для польскага караля Жыгімонта Аўгуста. Так, мы памятаем, што ён быў братам Кацярыны Ілонкі. І, уласна, ёсць гісторыя, якім чынам ён патрапіў у Стакгольм, паколькі на яго смерці абарвалася дынастыя Ілонаў. То есть вот зноў жа можам сказаць, што другая яго жонка Барбара Радзівіл хутка памерла. То есть шлюбы не прынеслі дзяцей, то есть і вось уласна дынастыя завершылася, а пасля яго смерці спадчына была падзеленая паміж трымя сёстрамі. Вот. І Ганна Ілонка, якой дастаўся гэты даспех, яна ўжо прыслала яго ў якасці падарунка у Стакгольм для сваёй сястры і для яе сына Жыгімонта. І яна хацела такім чынам падкрэсліць этой сувязі, каб гэты даспех ён рэальна нагадваў падрастаючаму шведскаму каралю пра сувязі з радзімай яго маці. Ну і зноў жа разумеем, што само імя Жыгімонт, Сігізмунд было невыпадкова ў гэтай сувязі абранае. То есть это была такая далёкасяжная палітычная праграма. Па выніку ўжо пазней Жыгімонт Васа быў абраны і польскім каралём, так, памятаем эту гісторыю. Ну і так склалася, што яго ультракаталіцкая палітыка мела падтрымку ў Рэчы Паспалітай, але выклікала вялікія пярэчанні ў Швецыі, дзе большая частка арыстакраты да часу перайшла ў лютэранства, і яны адчувалі сябе такімі пазбаўленымі правоў. І ў выніку змовы і паўстання караля Жыгімонта пазбавілі менавіта шведскага трона, і ён застаўся толькі польскім каралём. І па выніку гэта стала такой прычынай зацятага канфлікту, паколькі Жыгімонт і далей яго сын ужо Уладзіслаў, прадстаўнікі дынастыі Ваза на каралеўскім троне тут, яны спрабавалі вярнуць сабе Швецыю, лічылі яе законным уладаннем, і гэта прывяло да войнаў, якія шлі паміж Рэчы Паспалітай і Швецыі. Гэтыя войны апынуліся вельмі цяжкімі і стратнымі для нашых. Землю першую прайгравалі,
шведскія войскі, напрыклад, захапілі Варшаву, і вось, напрыклад, это шлем і шчыт, якія вы бачыце на слайдзе, таксама былі вывезеныя з каралеўскай скарбніцы ў Варшаве, і яны належалі каралям, Жгемонту і Владзіславу Вазе. Гэтыя войны, яны зацягнуліся надоўга. Але па выніку Швецыя здолела стварыць тады такую дзеяздольную армію з такой вельмі ўдалай сістэмай рэкрутацыі. Яна удала выкарыстоўвала апошнія дасягненні у вайсковай справе, лепшую амуніцыю, лепшую зброю выкарыстоўвалі шведскія войскі. І у сувязі з такой добрай арганізацыяй войска, то есть фактычна Швецыя стала выбівацца са сваёй ролі такой нейкай краіны, якая была некаторы час нават падначаленая Даніі. Швецыя стала прэтэндаваць на роль гегемона на поўнач Балтыйскага мора, то есть і агулам ва ўсім раёне Балтыйскага мора. Але гэта патрабавала у тым ліку і стварэння магутнага флоту. І вось такім вельмі супярэчлівым сімвалам вось гэтай моцы вайсковай Швецыі стаў карабель, які атрымаў назву Густаў Ваза, у гонар пачынальніка гэтай каралеўскай дынастыі, які якраз узначаліў паспяховае паўстанне супраць датчан, і які агулам вельмі шануецца ў Швецыі. Зноў ж пахаваны таксама у Упсальскім кафедральным саборы. І ўжо кароль Густаў II Адольф вырашыў, што такім найвялікшым дасягненнем Швецыі мусіць стаць пабудова мегакарабля, які проста знясе ўсіх ушчэнт і проста адкрые шлях для Швецыі як для сусветнай такой сілы. І гэты карабель, мы можам бачыць яго на здымку, так, справа вы бачыце, як ён дэкаратыўна упрыгожаны сімваламі шведскай каралеўскай дынастыі, а злева на здымку вы яго бачыце і разумеем яго асаблівасць тое, што ён мае дзве палубы з пушкамі, так, з гарматамі. То есть на той момант яшчэ фактычна такой магчымасці ніхто не выкарыстоўваў, і ўсе караблі мелі толькі адзін ярус гарматаў. То есть у галаву каралю прыйшла такая бліскучая ідэя зрабіць два ярусы гарматаў, і гэта забяспечвала проста такую татальную перавагу над флотам супернікаў. І все так выглядала прыгожа, пабудавалі гэты карабель, яго так упрыгожылі ўсімі магчымымі сімваламі дынастыі. Збіраюцца людзі на урачыстую выправу, калі гэты карабель мусіць дэманстратыўна ўсім паказаць, як ён так адыходзіць з парта і выпраўляецца ўжо граміць ворагаў Швецыі. Але у яго пабудове была закладзеная фатальная памылка, паколькі другая палуба надбудаваная, яна парушыла баланс, і фактычна карабель стаў вельмі падатлівым для хістанняў, і толькі карабель праплыў некалькі соцень метраў, як падуў моцны вецер, карабль нахіліўся і перакуліўся.
и потонул. Это, конечно, было великое розчарування для короля. Это фактично як така ну, катастрофа, так? Тому що от стільки сил, намагання було вкладено в гэты карабель, ён мусіў вот просто разнесці ўсіх ворагаў ўшчэнт, і вось усіх на вачах гэты карабель папросту адразу штоне. Ну і зразумела, што досыць шмат людзей просто загінула, асабліва тых, хто знаходзіўся на ніжніх ярусах карабля, яны просто у іх не было шансу нават выплыць. То есть большая частка команды этого корабля банально потонула. Вось. Ну, это, конечно, была такая параза, знявага сімвалічная. Тым не менш, як бы вот гэта заслужыла пазней такую великую службу, паколькі гэты карабель, які патануў у праліве, праляжаў там некалькі стагоддзяў сабе спакойна, і ўжо у 60-е гады паўстала ідэя, 1960-е гады паўстала ідэя яго адтуль падняць. Уже на той момант паявіліся магчымасці для кансервацыі. Яго па выніку падчас такой складанай аперацыі падводнікі дасталі, як бы потым акуратна закансервавалі і аднавілі. І, власна, зараз мы можам бачыць вот фактычна адзіны вайсковы карабель той эпохі, да які карабель, так, такі бліскучы. Вот, ну, гэта такі флагман флоту з мноствам дэкарацый і з вялікімі надзеямі, якія на яго складалі. І вось сама эта гісторыя, яна як бы вот вельмі цікавая вакол гэтага карабля. І агулам зараз створаны музей, дзе гэты карабель захоўваецца, дзе яго можна убачыць, і гэта лічыцца на дадзены момант самым папулярным музеем у Швецыі, які збірае каля 2 мільёнаў наведвальнікаў штогод. І зноў жа раю яго наведаць, паглядзець на той карабель, які мусіў сакрушыць Рэч Паспалітую, але вось патануў праз 200 метраў. Тым не менш, Швецыя дасягнула многіх поспехаў вайсковых, асабліва гэта датычыла вайны 1654-67 гадоў, калі Швецыя выступила у саюзе з Расіяй, і гэта такі падвойны напад фактычна надламаў і Польшу, і Вялікае княства Літоўскае. Шведскія войскі, напрыклад, захапілі Вільню, Варшаву, так, памятаем пра гэта. Вось. І некаторыя сляды вось гэтых вайсковых трыумфаў мы з вами можам знайсці у музеі арміі, музеет, прысвечаны вайсковай гісторыі. У першую чаргу я звярну увагу вось тут на гармату, якая знаходзіцца на слайдзе справа, і яна мае такую прыгожую назву мелюзіна. Мелюзіна гэта у сярэднявечнай міфалогіі русалка. То есть, напрыклад, лічыцца, што якраз вот русалка Мелюзіна стала, скажем, поклала пачатак гораду Люксембургу, напрыклад. А Люксембургская дынастыя была імператорская дынастыя, напрыклад, Свяшчэннай Рымскай імперыі. Вось. І гэта адна з некалькіх такіх гармат экстракласаў, якія былі вылітыя у Нясвіжы для радзівілаў нямецкім майстрам, калі забыўся прозвішча, здаецца, Мансфельд, калі не памыляюся.
Вось, і ўсе яны былі мастацкі ўпрыгожанымі, то есть яны таксама неслі ў сабе такую цікавую эстэтычную праграму. Ну вось, напрыклад, калі вы зірніце на тэст здымак, то бачыце, што яна такая як бы гармата кшталтам пашкоджаная, расколотая. Але гэта насамрэч не таму, што яна там была пашкоджаная на працягу гісторыі, просто яна была адразу створана ў такой стылістыцы, называецца ротта, барочная стылістыка, пра тое, што так бы яна быццам ужо адразу рабілася такой, як быццам пацярпела стагоддзямі. Вось. У мяне такой ідэя пра тое, што яна паколькі зноў жа на здымку мы бачым яе у вертыкальным становішчы, у арыгінале яна, конечно, мусіла знаходзіцца ў гарызантальным становішчы як гармата, так, і што хутчэй яна мусіла нагадваць калону антычнага храма, якая была паваленай цягам часу, так, то есть якая вот па якім бязлітасна прайшлася хада часу. Вось. Прычым эта гармата, ну, яна велізарная, як бы каля, ну, 1,80 м, то есть і захавалася ў вельмі добрым стане, таму што яе ніколі не ўжывалі ў баю. Яна была вывезеная ў біржы, яшчэ адна рэзідэнцыя радзівілаў як бы на поўначы сучаснай Літвы. Вось, і ўжо адтуль, калі біржы былі захопленыя шведскімі войскамі, гэта гармата так ганарова была вывезеная ўжо у Швецыю і з таго часу там захоўваецца. Ну вот цікава, што вось гэтыя гарматы, якія былі вылітыя ў Нясвіжы, яны зараз параскіданыя па свеце, іх можна ўбачыць у Петербургу, у Варшаве, у Стакгольме. Ну, у Нясвіжы, на жаль, мала што захавалася. Вось знайшлі адну гармату, правда, конечно, не такога кшталту немасвільтаўскага, якая была схаваная проста пад зямлёй, і все-таки знайшлі, адкапалі. Ну і зрабілі некалькі копій тых гармат, якія знаходзяцца ў Петербургу. Але вось, каб побачыць вось этот сапраўдны суд артылерыі радзівілаўскай, то трэба пайсці ў музей арміі у Стакгольму. І там таксама знаходзяцца многія трафеі вайсковыя, у тым ліку, напрыклад, штандары. І вось злева вы можете ўбачыць якраз вот адзін са штандараў войска ВКЛ. Гетманам тады быў Януш Радзівіл, якія былі захоплены шведамі, і да гэтага часу яны захоўваецца у музеі арміі. Ну, мушу згадаць, што напэўна некалькі гадоў 6-7 таму назад у Мірскім замку была досыць добрая выстава, арганізоўвалі гісторыкі Мікола Волкаў і Кірыла Карлюк. І тады эта выстава была ў супрацы з музеем арміі, і туды прывезлі многія артэфакты, у тым ліку і зноў жа захопленыя штандары войска ВКЛ. То есть на кароткі час яны вярнуліся на радзіму. Вот. І мы ўжо тут падышлі да такой важнай постаці Януша Радзівіла. Ён быў гетманам Вялікага княства Літоўскага. Шмат перамогаў ён атрымаў у першую чаргу над казацкімі войскамі, захапіў быў Кіеў. Але, конечно, сама сітуацыя вайны з аднаго боку, калі Расія, Масковія, з іншага боку Швецыя нападаюць на наши земли, это, конечно, было такой вельмі цяжкой задачай для любого военачальніка, так? То есть трэба было вырашаць, што рабіць у гэтай трагічнай сітуацыі. І тут склалася такая сітуацыя, што Януш Радзівіл быў пратэстантам, кальвіністам, але ў любым выпадку яму было лягчэй знайсці сувязі з
пратэстанцкімі асяродкамі, бо ён і вучыўся па пратэстанцкіх універсітэтах на захадзе. Вот. І фактычна Януш Радзівіл выступіў ініцыятарам такой ідэі, што ў той момант трагічны, калі стаіць на кону існавання самой дзяржавы, то, можа быць, мае сэнс перайсці да радыкальнага кроку. І у версіі Януша Радзівіла гэта быў разрыў уніі з каралеўствам польскім. То есть памятаем, Крэльская унія, якая і далей падмацоўвалася далейшымі уніямі. І заключэнне новай уніі ўжо са Швецыяй. То есть фактычна стваралася новая дзяржава. Ну, зразумела, што цэнтрам яе мусіла быць все ж таки Швецыя, але як бы Вялікае княства Літоўскае ўжо фактычна стварала новы альянс са Швецыяй, і гэта мусіла даць шанец выйсці з гэтай цяжкой вайны. Гэта унія была заключана ў 1655 годзе у Кіданах. Это зноў жа адно з такіх сямейных уладанняў Радзівілаў, паўночнай лініі Бяржанскай. Такі цэнтр пратэстантызму у Вялікім княстве Літоўскім. І але склалася так, што Януш Радзівіл як бы неўзабаве пасля падпісання гэтай уніі памёр. І вось існуюць, відно, розныя версіі. Там у тым ліку то, што яго атруцілі па ініцыятыве Польшы, каб як бы разарваць гэты альянс, які, конечно, для Польшы быў страшэнным ударам. Вось, і, ну, не вся арыстакратыя падтрымала як бы заключэнне гэтай уніі. І хаця унію паспрабаваў працягнуць яго сваяк Богуслаў Радзівіл, тым не менш, як бы все-таки падтрымкі не знайшлося, і яна стала такім дакументам, які все-таки не быў рэалізаваны. Але вось тут цікава сама ідэя таго, што у некаторы час была заключана дамова, паводле якой Вялікае княства Літоўскае, то бок землямі Беларусі у тым ліку, і Швецыя стваралі адну дзяржаву. Вось. І справа на слайдзе можна ўбачыць адзін артефакт, які нагадвае нам пра гэтыя спробы. Гэта ордэн імя Ісуса. Па сутнасці, гэта быў першы ордэн, які быў створаны у шведскім каралеўстве. І тут сама яго гісторыя досыць загадкавая. Зноў жа, у мяне ёсць асобны артыкул у часопісе Архэ, які прысвечаны гісторыі гэтага ордэна, таму можна яго пашукаць і там у дэталях пачытаць. Калі коротка, то у Котлярчука як бы ёсць версія, што ён быў нададзены менавіта Янушу Радзівілу за падпісанне Кіданскай уніі. Але, ну, я падтрымліваю усе версіі, што гэты ордэн быў нададзены ўжо менавіта Богуславу Радзівілу за вайсковы чын у бітве пад Варшавай, калі ён выратаваў жыццё шведскаму каралю Карлу X Густаву. Зноў жа, лёс гэтага ордэна, ён такі складаны, паколькі гэта лінія Радзівілаў Януша Богуслава была перарваная, то есть іх сямейныя каштоўнасці былі акумуліраваны ў нясвежы. Вось, у пачатку 19 стагоддзя пасля напалеонаўскіх войнаў нясвежскі палац быў разрабаваны расійскімі войскамі, і гэты ордэн тады патрапіў з іншымі вывезенымі каштоўнасцямі ў Эрмітаж.
Пазней радзівілы ўжо на пачатку 20 стагоддзя здолелі выпрасіць у расійскага імператара Мікалая II, каб той вярнуў каштоўнасці. Яны, в прынцыпе, так і ляжалі ў скрынях у падвалах Эрмітажа. Гэты ордэн вярнулі. То есть, прынамсі, ён такі вельмі спецыфічны, таму што фактычна гэтай формай вядомы толькі адзін гэты ордэн, так. То есть ён фактычна існуе ў адзінкавым экземпляры. Это вельмі унікальная рэч. Вось, і на фотаздымках пасля вяртання скрыняў з каштоўнасцямі з Эрмітажу можна ўбачыць таксама і гэты ордэн. Так. Вось. Пазнейшы лёс яго цьмяны, ну, па маёй версіі, што ён быў вывезены ўжо ў 20-е гады з Свіжу, патрапіў на захад, і пазней такі вядомы гісторык мастацтва Анджэй Ціханавецкі прадае яго ў Стакгольме. Ну, вось, як ён патрапіў да Ціханавецкага, таксама складанае пытанне. То есть, ну, думаю, што хутчэй за ўсё ён мог выступаць як пасярэднік радзівілаў у перапродажы гэтай каштоўнасці. Вось, ну, але зараз гэты ордэн захоўваецца ў каралеўскай збраёўні ў Стакгольме. Вось, зноў жа, калі глядзець далей, то Швецыя доўгі час захоўвала сваю такую пазіцыю гегемона у балтыйскім рэгіёне, вела многія паспяховыя войны, і адным з такіх пікаў яе магутнасці былі часы кіравання караля Карла XII і караля воіна, які з дзяцінства быў у войску, быў выдатным палкаводцам і доўгі час граміў расійскія войскі падчас паўночнай вайны. Ну і, конечно, для нас трагічна было тое, што вайсковыя падзеі адбываліся на тэрыторыі Беларусі, і гэта прынясло там страшэнныя страты нашым землям. Ну, мне вельмі падабаецца адна гісторыя, звязаная з побытам Карла XII на беларускіх землях. У Пінску існуе такая легенда, што ён залез на званіцу, якая стаяла побач з будынкам езуіцкага калегіума, паглядзеў навокал, убачыў, што там гэтыя бясконцыя балоты, якія атачалі Пінск, і быў настолькі ўражаны, што проста пакінуў надпіс на званіцы «Non plus ultra», далей больш нічога няма, хаця, зноў жа, паводле іншай версіі, ён проста сказаў: «Божухна, што мы тут забылі?» Вось. І гэтыя яго авантурныя падзеі па выніку ўсё-такі надарвалі Швецыю. У Палтаўскай бітве шведскае войска атрымала цяжкую паразу. Карл XII па выніку там перахоўваўся у Турцыі, потым загінуў у Нарвегіі. Вось злева яго цела пераносяць з Нарвегіі ў Швецыю. Зараз ён пахаваны у царкве Ридерхольмен у цэнтры Стакгольма. Зноў жа, той палкаводзец, многія перамогі якога адбыліся на тэрыторыі Беларусі, тым не менш, жыццё яго закончылася трагічна, і трагічна закончылася у тым ліку і вось гэта эпоха у гісторыі Швецыі, калі шведская дзяржава прэтэндавала на вайсковую славу. Зараз шведы ганараюцца тым, што ўжо 200 гадоў яны не ўступалі ні ў адну вайну. І ўжо культурныя дасягненні зусім іншага кшталту. І ўжо такой самай фінальнай такой частцы прэзентацыі я ўжо згадаю пра некалькі артефактаў і музеяў, якія нясуць у сабе такія
згадкі пра сувязі з Беларусю. У першую чаргу згадаю данс-музей, музей танца. І адным з такіх самых каштоўных фондаў гэтага музея з'яўляецца вялікая калекцыя касцюмаў, створаных тэатральным мастаком і жывапісцам Львом Бакстам, выхадцам з гародні, нагадваю, які ён стварыў у свой час для балета «Спячае прыгажунне». Гэты балет мусілі паставіць у Лондоне. Это ўжо была такая наступная эпоха пасля поспеху парыжскіх сезонаў. Але сам балет па выніку стаў правальным для Дягілева, і туды былі ўкладзены вялікія грошы, запазычаныя, але балет не карыстаўся поспехам, і фактычна увесь тэатральны рыштунак быў канфіскаваны у якасці такой кампенсацыі за вось гэтыя пазычаныя грошы. Але вось сама гэта неўдача стала прычынай таго, што касцюмы вельмі добра захаваліся, і пазней, калі яны прадаваліся на аўкцыёне, то ладную частку іх выкупіў стакгольмскі музей танца, і дзе іх таксама можна убачыць. Яшчэ адзін з такіх музеяў, які з'яўляецца славай для Стакгольма, гэта мадэрна-музей. Музей мадэрна прысвечаны мастацтву 20 стагоддзя. І, конечно, вялікая частка вось гэтых мадэрнісцкіх рэвалюцый у мастацтве 20 стагоддзя звязаныя з пашырэннем канструктывізму, творчасцю Казіміра Малевіча. І калі аглядаць уже пастаянную экспазіцыю на вот этом музеі, то адна з першых заляў практычна цалкам прысвечана вось гэтым рэвалюцыйным накірункам, і асобная сцяна адведзена Малевічу і яго вучням, тым, хто атрымоўваў мастацкую адукацыю ў Віцебску, і разам з Малевічам яны стваралі школу «Унавіс», учредителі нового искусства. І вот тут згадаю, наприклад, двох віцебчанок, Ніну Коган і Гану Каган. Іх працы вы можете убачыць на сайце. І яны зноў жа там знаходзяцца ў пастаяннай экспазіцыі. Вот я літаральна некалькі дзён таму назад іх же там на свае вочы бачыў, нікуды не падзеліся. Такі што адзіная рэч, напрыклад, я падазраю, што асабліва праца Ніны Коган хутчэй за ўсё з'яўляецца фальшывай. У тым плане, што вось самі творы мастакоў канструктывістаў гэтага часу, яны сталі такой выдатнай магчымасцю для тых людзей, якія вырабляюць фальшывыя творы мастацтва. Іх там прадавалі на захадзе, паколькі не было ніякіх сувязей з Савецкім Саюзам і немагчыма было праверыць дакладны правінанс гэтых твораў. І толькі зараз у апошнія гады пачалі паступова з гэтым разбірацца, што многія рэчы, якія, напрыклад, у 80-е гады былі набытыя як творы там Малевіча альбо яго вучняў, то есть насамрэч яны апынуліся проста фальшыўкамі. І у творы Ніны Каган дакладна такі вельмі сумнеўны правінанс. І практычна ўжо апошняя мясціна, пра якую я хачу вам распавесці, звязаны ўжо з больш сучаснай гісторыяй. Вядома, што Стакгольм з'яўляецца тым месцам, дзе вызначаецца пераможцы па нобелеўскіх прэміях у галіне літаратуры і навукі, і розных навук. І, безумоўна, такі асаблівы гонар для беларусаў у тым, што нобелеўскую прэмію па літаратуры атрымала Святлана Алексеевич. І вось, што цікава, калі зазірнуць у музей Нобеля,
то там як бы ёсць экспазіцыя по гісторыі гэтай прэміі і з нейкімі важнымі артефактамі, звязанымі з рознымі выбітнымі постацямі. Ну і зноў жа мы разумеем, што гэтых уладальнікаў Нобелевскай прэміі было некалькі тысяч, так, але асобнае месца адведзена Святлане Алексеевич, у тым ліку, напрыклад, можна ўбачыць вось такі вот цікавы артефакт. Гэта яе мікрафон Panasonic, які яна выкарыстоўвала яшчэ на пачатку сваёй кар'еры, тады яна была журналісткай. Вот. Ну, то бок это сведчанне таго, што Алексеевич у Швецыі вельмі паважаюць і цэняць, так? То есть, безумоўна, што яе творы перакладалі, яна там шмат разоў была, нават жыла, зрабіла мноства інтэрв'ю і так далей. То есть, ну, не выпадкова яе выбралі у якасці пераможцы, это зусім не выпадкова. Вось, ну, я ўжо тады буду тады згортвацца, так. То есть, ну, я паспрабаваў даць ну, нейкую такую панораму нашых гістарычных дачыненняў, распавесці пра некаторыя музеі і артефакты, якія можна знайсці зараз у Швецыі. Безумоўна, гэта не поўны пералік. Ну, напрыклад, на гэтым слайдзе вы можете яшчэ ўбачыць стакгольмскую ратушу справа, зробленую такім цікавым стылі канструктывізму 20-х гадоў, і менавіта там, напрыклад, адбываюцца банкеты пасля ўзнагароджання Нобелевскай прэміі, альбо злева вы можете ўбачыць каралеўскую рэзідэнцыю Дрокінг-Хольм, якая славутая у тым ліку і сваім тэатрам, які шмат у чым стаў асновай для тэатраў 19 стагоддзя. Ну, безумоўна, што па яго мадэлі, напрыклад, тэатр быў пабудаваны ў расійскай імперыі. Вось. То бок, Стокгольм, ну, а ще можна задати Скансен, так, який узорний. То бок, саме той город утримує у собі шмат каштоўнасцей. Я б сказав би, што ён, конечно, недооценены, паколькі, калі казаць пра Париж, героя моей папярэдняй лекцыі, то там няма праблемы з турыстамі, так? То есть там море і акеан, нават калі зніклі кітайскія турысты апошнім часам. У Стокгольме, в прынцыпе, турыстаў зусім не шмат, але я рэкамендую туды выбрацца. Там не так дорага, як ходзяць легенды, але, безумоўна, рэкамендую выбірацца ў летні сезон, таму што зімою там складана, холодна, цёмна, вельмі кароткі светлавы дзень, то есть нават у параўнанні з Беларусю, так? То есть лепш туды выбірацца ўлетку. Можа быць, да лета гэтага года, наступнага года, выбачаюся, будзем спадзявацца, што вот все гэтыя навалы, якія нас абкружылі зараз, у некаторай ступені сыйдуць. Будзем аптымістамі. На гэтым я туды завершаю такую фармальную частку лекцыі, і магчыма, што у вас яшчэ будуць нейкія тады пытанні. Ёсць тады выдатная магчымасць правесці такую невялічкую сесію, каб я змог адказаць на тое, што вас цікавіць. Так, пан Скрывайло, у вас пытанне? Так, пан згадував. Ольга, нешта вас можна фаніць. Трэба нешта включыць. Ага. Пан згадував, ж знаходзілі тутэйшыя інтэрпрэтацыі рунік. І ці мог бы пан наступным выкладам
ці наступнымі выкладамі даслаць спасылы, каб забачыць узоры гэтых знаходак. І можа хтосьці чагосьці пісаў на гэты конт, можа хтосьці спрабаваў параўноўваць скандынаўскія рунікі з гэтымі рунікамі, на якіх пан згадаў. Вось гэта вельмі рупе. Ну, так, то есть, в принципе, лічыцца, что это фактично самая такая великая знаходка рунічных надпісаў на тэрыторыі Беларусі. Ну, але яна была апрацаваная навукоўцамі, то есть можна пашукаць публікацыі найперш Людмілы Дучыц, якая там рабіла раскопкі. І самі гэтыя артефакты, яны, в прынцыпе, даступныя. То бок, большая частка гэтых знаходак, яна экспануецца, і іх можна бачыць ўжывую у Браслаўскім краязнаўчым музеі. То есть, калі ёсць вялікая цікавасць, можна з'ездзіць у Браслаў, зайсці ў музей і там на іх паглядзець. І таксама, ну, паглядзець навуковыя публікацыі. Калі што, то я, в прынцыпе, магу потым сам уже не зараз, трошку пазней тады пашукаць нейкія спасылкі і кіну, напрыклад, сюды ў агульны чат. Было бы вельмі файна. Таксама на Фейсбуку ёсць суполка за аб'яднанне са Швецыяй. То бок Так, я не бачу. Суполка прыхільнікаў і паслядоўнікаў Януша Радзівіла. Можна было бы гэтыя тэматы, усі гэтыя тэматы, звязаныя з Шведай, і там уздымаць, я мяркую. Ну, я тут могу одразу сказаць, што калі глядзець рэалістычна, то Швецыя, яна ўжо адмовілася ад сваёй такой ролі рэгіянальнага лідара, так? То есть у яе няма асаблівай зацікаўленасці, каб працаваць у якасці такого мотора інтэграцыі нейкіх супольных саюзаў і так далей. То есть яна, конечно, безумоўна, арыентаваная на Еўрапейскі саюз, але каб, напрыклад, у яе была цікаўнасць да выбудоўвання сувязяў паміж, ну, скажем, па лініі поўнач-поўдзень, ну, я, наколькі вот ведаю кантэкст шведскі, таго, што там абмяркоўваецца інтэлектуаламі, палітыкамі, ну, не маю такой зацікаўленасці. То бок, гэта можа быць нейкая ініцыятыва з нашай краіны, тое, што нам гэта цікава, але трэба разумець, што водгук будзе у любым выпадку вельмі слабым. То есть гэта можа быць для нас істотна, як такая нейкая пераарыентацыя, выйсці з такой геапалітычнай пасткі нашай закутасці між Польшай і Расіяй, і я ў гэтым плане якраз вот так, ну, таксама арыентаваны на поўнач. То есть для мяне вельмі істотна, каб для Беларусі быў паўночны накірунак і супраца у першую чаргу з балтыйскімі краінамі, так, асабліва з Літвой і Латвіяй. І таксама з прыцэлам на поўнач, далейшы на Швецыю, але трэба разумець, што гэта важна ў першую чаргу нам, але не так істотна для шведаў. Ну, гэта само сабой уцямна, бо ім ўжо глыбока ўсё дно на гэта, а мы існуем у сваіх фэнтэзі, і усе нашыя рыпанні неяк даць сабе рады, яны выдаюць для іх на нейкія эфемерныя фейкі. Але я не маю на ўвеце, што з гэтага нешта будзе. Я маю на ўвеце, што там, можа быць, можна будзе зберці аўдыторыю для пашырэння гэтых зацікаўленняў. Я маю на ўвеце культуральных, а не палітычных. Ну, так, ну, паглядзім, што будзе. Я спадзяюся, што у першую чаргу, конечно, варта развіваць такія адукацыйныя
ініціативи, тобто реально вивчать, наприклад, наші супольні сторонки історії. Ну, і у тим ліку займатися і розними адукаційними візитами, створенням туристичних програм. Тут ще забувся згадати, що, наприклад, у свій час Константин Тишкевич їздив у Швецію, ну і інші так само скандинавські країни, але якби ось такі некі свою працу він назвав менавіта лісти са Швеції, так, у 2 томах. Тобто це так само от варто неким чином актуалізувати, уздимати, вивчати, паколькі там, наприклад, ён фактично отримав імпульс до створення музею старожитності, так, який пізніше був заснований у Вільні. Тобто сувязей в гэтых вельмі шмат, якби, і мне падаецца, што трэба уздымаць гэтыя пласты у тым плане, што для беларусаў якби вот наша ўласная гісторыя нашмат у чым бы перайначаная, абылганая, скарочаная, якби, то есть і мне падаецца, што вот адной з таких тактык выбудоўвання ўласнай ідэнтычнасці гэта якраз вот разуменне шматстайнасці і складанасці вось нашай гісторыі, дзе у тым ліку ёсць і паўночны вектар. Ну тут Олеся Якубінская задавала пытанне, як называецца згаданая карціна Юзефа Зімлера, так, это уже пакуль я тут разбіраўся з папярэднім пытаннем ужо знойдзена. Вот, в прынцыпе, зараз я магу, зараз секунду, скину спасылку на Викимедия, то есть это лічбовы архіў, дзе знаходзіцца гэта карціна, напрыклад. То есть это Юзеф Зимлер, Катерина Ягелонка у замку Грибскольм. Так, ну я, в прынцыпе, згоден таксама з завагай, што тут, конечно, можем убачыць некаторыя паралелі з Девай Марыяй і маленькім Ісусам. Сапраўды вельмі трапнае назіранне. Так. Будуць яшчэ нейкія у вас пытанні, каментары? Можа, нешта не спадабалася ў лекцыі? Ці нешта важнае я не згадаў? Ну, будем лічыць, што... Слухайте, тут было пытанне наконт папярэдняй лекцыі, чаму я не згадаў пра Надзю Ліжэ, так? Конечно, цікавае пытанне. Зразумела, што яна наша землячка. Вот, і нават ужо у 60-е, 70-е гады яна была такім важным культурным пасярэднікам, паколькі прыязджала з Парыжа у Мінск і вот перадавала у тым ліку некаторыя каштоўныя каштоўнасці. Напрыклад, на яе замову была зроблена калекцыя гіпсавых злепкаў і копій з асноўных шэдэўраў Лувра, і гэта было перададзена ў беларускія музеі. Таксама яна перадала сюды некаторыя свае мазаікі з выявамі, напрыклад, такіх постацей, як Пабло Пікассо, Фернан Ліжэ альбо Уладзімір Ленін. І гэтыя мазаікі захаваліся, іх можна убачыць у Зембіне, як не дзіўна, то есть у маленькім мястэчку, дзе есть, по-моему, ён называецца музей народнай славы, такі камбінаваны музей, дзе ёсць карцінная галерэя і вот участка музея пра мясцовы партызанскі атряд і асобнай зале якраз з мазаікамі, якія перадала Надзя Ліжэ.
То есть, сапраўды, яна, ну, вот некаторы час служыла такім пасярэднікам паміж французскай культурай і беларускай. Але вот, можа быць, чаму яна выпала з мае лекцыі пра Парыж, усё ж такі спадчына яе засталася не ў Парыжы, а звязана хутчэй з лазурным берагам, ну, поўднем Францыі, дзе вот практычна жылі і працавалі многія мастакі, у тым ліку Хаім Суцін, Марк Шагал, ну, напрыклад, у Ніцы нацыянальны музей Марка Шагала. І пасля смерці Фернанда Леже, Надя Леже таксама заснавала там музей, прысвечаны яе мужу, то есть это была яе ініцыятыва, яна доўгі час была яе дырэктарам гэтага музея, там захоўваюцца многія творы. То бок, ну, хутчэй, як бы, яна мяне асамляецца не з Парыжам, а менавіта з лазурным берагам. То есть, ну, тут такое пытанне, што сам лазурны бераг, ён заслугоўвае такой асобнай лекцыі, каб распавесці пра ўсе гэтыя культурныя ініцыятывы, пра ўсе гэтыя музеі, пра ўсе гэтыя мясціны, бо там зноў жа і пахаваныя Марк Шагал, там, дарэчы, пахаваны таксама непадалёку ад Ніцы і адзін з пачынальнікаў беларускай фатаграфіі Бенедыкт Тышкевіч. То есть это вельмі цікавы рэгіён, пра які варта асобна расказваць. Ну і тут толькі скажу, што менавіта зараз, напрыклад, ідзе выстава яе твораў, але таксама у гэтым рэгіёне, у горадзе Сен-Тропе, вядомы такі курортны горад, і якраз у гэты час адбываецца і рэтраспектыва, то есть імя яе у некаторай ступені вяртаецца ва ўжытак, у культурны канон, яе абмяркоўваюць, пра яе пішуць працы, і гэта, конечно, таксама пазітыўна. Але зноў жа, як бы, пра ўсё не згадаеш. Таму я кажу, што як не старайся, але нешта ты прапусціш альбо забудзеш. Добра, што згадалі імя. Ну што, калі пытанняў больш няма, так, то я дзякую ўсім за ўвагу і анансую, што адбудуцца яшчэ 2 наступныя лекцыі. То есть наступную сераду тады буду распавядаць пра беларускую вену, ну і нашы сувязі з Аўстрыяй, і іх таксама вельмі шмат. І апошняя лекцыя будзе прысвечана беларускаму Пецярбургу. Ну, падумаю, можа, калі атрымаецца, то паспрабую прыцягнуць да лекцыі і Мікалая Нікалаева, які там самы аўтарытэтны беларусазнаўца і такі рэальны матор беларускай справы у гэтым горадзе. То бок, запрашаю вас да наступных лекцый, спадзяюся, што будуць цікавыя і жвавыя абмеркаванні. Ну і на гэтым тады на сёння ўсё. Да пабачэння. Дзякуй вялікі. Да пабачэння.